Мы рады вітаць вас, сябры! Як звычайна, у нядзелю вас чакае нацыянальны хіт-парад на тэлеканале «Беларусь-3». Толькі ў нас беларускія народныя песні гучаць у незвычайных сучасных аранжыроўках. А вы галасуеце за іх на нашым сайце www.3belarus.by. Тыдзень падышоў да канца, і гэта значыць мы, Ольга Сацюк І Кірыл Ермакоў, зараз будзем пералічваць вашы галасы. Хутка даведаемся, каму з удзельнікаў на гэты раз пашанцавала больш. Заставайтеся з намі, слухайце і працягвайце галасаваць за любімыя песні. Ад тыдня да тыдня песні блукаюць па нашым хіт-парадзе, а потым выхад усё ж такі знаходзіцца. На жаль, сёння на выхад з хіт-парада накіравалася Валентина Альшанская. Слухаем апошні раз і карыстаемся момантам патанчыць пад песню. Усяго некалькі галасоў выратавалі Алёну Ланскую ад таго, каб вылецець з хіт-параду. Сёння спявачка балансуе на апошнім 14-м месцы. Я, канешне, разумею, што падчас святочных дзён усе расслабіліся, але ж, сябры, пара ўжо вяртацца ў тонус і больш актыўна падтрымліваць вашых музычных куміраў. Баяли,
Алексею Хлястову сёння пашчасціла размясціцца на 13-м месцы хіт-парада. Алексей, канешне, не верыць у некія забабоны і не надта турбуецца за свайго становішча. Хвалявацца трэба прыхільнікам і больш актыўна падтрымліваць любімага артыста. Кашуля не бела, чаму тебе, хлопча, кашуля не бела, а як буде бела, хоть завтра неделя. Моя мамка стара, сестра моя мала, моя мамка стара, сестра моя мала. Сьогодні субота, а завтра неделя. Чому тебе, хлопча, кашуля не бела? Сьогодні субота, а завтра неделя. Чому тебе, хлопча, кашуля не бела? Перепливу речку, сяду на брусочку, тіня вийдеш, мила, помить мне сорочку. Тіня вийдеш, мила, помить мне сорочку. Сьогодні субота, а завтра неделя. Чому тебе, хлопча, кашуля не бела? Чому тебе, хлопча, кашуля не бела? Сьогодні субота, а завтра неделя. Чому тебе, хлопча, кашуля не бела? Сьогодні субота, а завтра неделя. Чому тебе, хлопча, кашуля не бела? Сьогодні субота, а завтра неделя. А вось і галоўная непрыемнасць гэтага тыдня. Сябры, мы вам ужо казалі, калі вы так будете галасаваць, дразды і праўда хутка паедуць дадому. Сёння гурт нечакана для ўсіх зваліўся з 5 аж на 12 месца. І за што ж вы так з музыкантамі? Роса розу растила, жонка мужа просила, голубочек мой, поедем домой. Голубочек мой, поедем домой. А у нас волики мычать, яны есточки
Адразу на 11-м месцы сёння апынулася дэбютантка хіт-параду Валерыя Зверова. Спявачка яна маладая, сваю кар'еру пачала нядаўна, але масцітыя артысты ўжо ўбачылі ў ёй канкурэнтку. Сябры, вам вырашаць, за кім будучыня ў нашым хіт-парадзе. Крысціні Святлічнай не цікава сядзець на адным і тым жа месцы хіт-парада. Яна то ўзлятае ўверх да лідараў, то падае ўніз на апошнія радкі. Сёння яшчэ не самы горшы варыянт. У Крысціны 10-я прыступка, але ж так можна і даскакацца. Вишнёвый сад так гарно цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць, і дзе была. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць, і дзе была.
моя, не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлую ноч, чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза, чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза. Коса расплецена таму, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза, бо з мілым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза, бо з мілым я прощалася. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла адна, а ён другую праважаў. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла адна, а ён другую праважаў. Оу, е. Оу, е. Дзявятую прыступку хіт-парада сёння займае Дарэя з класічным пытаннем: што рабіць, якое ўжо трохі паднадакучыла. Сябры, падыміце рукі, хто яшчэ не ведае, што трэба рабіць у хіт-парадзе. Вось і я кажу, ёсць наш сайт www.беларусь.бай, і ўсё неабходнае можна зрабіць там. А что, маменька, робить? Кинул миленький любить. Иди, Доня, до гаю, шукай зелью разную. Я до гаю не дошла, а уже зелейка знайшла. Выкопала короня с-под белого каменя. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Вымыла на раце, высушила на руце, приставила до печи. Ты сказала 3 речи: кипи, кипи, коронец, покуль прийде молодец. Яшчэ корань не ўкіпеў, а ўжо барин приляцеў. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Не чаруй же ты мяне, а чаруй майго коня, а чаруй майго коня, будешь милая моя. Я не умею чаровать, только умее моя мать, только умее моя мать к себе хлопцев засыпать. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я
А зараз ми знову рихтуємося адрывацца. На якім бы месцы хіт-парада не знаходзілася Алена Грышанова, але калі чуеш яе песню, застацца нерухомымі проста немагчыма. Так што далучайцеся да нас з Кірылам. Дарэчы, у Алены сёння 8-я прыступка. Далей у нас 7-я прыступка хіт-парада, на якой сёння некім дзівам апынуўся я. Сябры, можа, я нешта не разумею? У нас жа ўсё так добра складвалася, і да лідараў ужо было рукой падаць. Калі сумленна, адчуваю сябе, як тая ж Дарыя. І што мне цяпер рабіць? Свети, сонейка, кап нам было тепленько. Ой да, ой, ой, да, под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой да, ой, да, каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой да, люлі, ой да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой да, люлі, ой да, люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі,
А мне падабаецца тактыка гурта «Наві». Ніякіх табе рэзкіх скокаў з месца на месца. Становішча калі і мяняецца, то ціхенька, паступова, па прыступцы. Сёння «Наві» ўвогуле застылі на адным і тым жа 6-м месцы. Пэўна, чакаюць больш зручнага моманту для прасоўвання наверх. Лесе, ты медведь рыкае, будет тебе девонька, ты свекровь лихая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая. Ты няхай рыкае, ты няхай гукае, ты няхай лихая, я сама такая. Ты няхай лихая, я сама такая. Говорите, будешь норовить, а буде кричати, будешь ты молчати, а буде кричати, будешь ты молчати. Я тому медведю сало день подкину, а свою свекровку у пярыну кину, а свою свекровку у пярыну кину. Медведю, ды хоть разорвися, спи, моя свекровка, ды хоть не прочнися, спи, моя свекровка, ды хоть не прочнися. Лесе, ты медведь рыкае, будет тебе девонька, ты свекровь лихая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая. На жаль, Ганну Благаву сёння віншаваць асабліва няма з чым. Яе прыгожая балада пакінула тройку лідараў і апусцілася на 5-ю прыступку. Сябры, давайте ўспомнім, як доўга Ганна ішла да гэтага поспеху. І можа не трэба было так адразу губляць пазіцыі? Где бы я ни ехала, где бы я ни шла,
прыемнасць хіт-парада сёння здарылася са спявачкай, якую мы проста не маглі сабе прадставіць па-за тройкай лідараў. Пераможца мінулага тыдня Яна Старцева сёння страціла адразу 3 прыступкі. Нездарма кажуць, што самае крыўднае месца ў любым спаборніцтве якраз 4-е. Заболит сердечко, гляну на другое, мое сердце ноет. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Прилягла поспать, ды приснился сон. Да мяне мой милый у тым сне пришел. А як я прочнулась, а яго няма. На правой рученьке малое дитя. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Ты думаешь, милый, что я пропаду? Я свое дитятко сама прокормлю дитятко, а я и буду жить. А ты, мой миленький, будешь век тужить. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. А вось і тыя, хто пацясніў дзяўчат з лідарскіх пазіцый. Гурт «Хурма» некалькі тыдняў адседжваўся ў сярэдзіне хіт-парада, каб сёння зрабіць алімпійскі скок адразу на 3-е месца. Хлопцы, бронзавы медаль па праве ваш. Не женился, было гора, ой-ой-ой. А женился, стала горой, ой, боже мой. Ani ложки, ani миски, ой-ой-ой. Повесили 2 колыски, ой, боже мой. Моя жонка захворела, тыдень печи не полила. Дал я жонце 3 копейки, каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Жонка соли не купила, ой-ой-ой. На базаре заблудила, ой, боже мой. А ти жонку мне шукати, ой-ой-ой. А ти де тогда глядай.
жонка захворела, тыдзень печи не палила, дал я жонцы 3 копейки, каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Моя жонка захворела, тыдзень печи не палила, дал я жонцы 3 копейки, каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Яны, канешне, доўга каталіся па хіт-парадзе то туды, то сюды. Але ж сумненняў у тым, што Неруш дакоціцца да лідарскіх пазіцый, амаль не было. Такую падтрымку фанатаў можна пажадаць кожнаму артысту. У гурта сёння 2-е месца хіт-парада і адна з кіром віншавальны танец. Крамповое колесо, колесо, выше клена стояло, стояло, выше клена стояло, много дива видано, много дива видано, видано. І шли дівки через двор, на їх сукні як максет, стали сукні палаті, а дуброва зяяті, а дуброва зяяті, зяяті. Стали дівки гасіті, гасіті, цебрам воду носіті, носіті. Скільки у цебрах водиці, стільки у дівчат правдиці, стільки у дівчат правдиці, правдиці. Де плавала кладочка, кладочка, там стояла павочка, павочка. Кремповое колесо, выше клена стояло, выше клена стояло, стояло. Ну хто яшчэ мог сёння апынуцца на першым месцы хіт-параду? Метадам выключэння можна здагадацца, што гэта Віталь Пракаповіч, бо ўсіх астатніх лідараў мы ўжо пералічылі. Пэўна, Віталь ужо звыкла лічыць першую прыступку сваёй і вяртаецца сюды як дадому. А у полі пры дарозе дзеўка жыта жала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала. Конік сівы воду піе, дороженьку чуе, а Бог знає, Бог ведає, де казак ночує. А Бог знає, Бог ведає, де казак ночує, а ночує
казаченька у карчме на кроваті. Прийшла яго родна маці, кліча вячераці. Прийшла яго родна маці, кліча вячераці. Вечерай, моя маці, калі наварила, а я пайду вячераць, дзе дзяўчына міла. А я пайду вячераць, дзе дзяўчына міла. Утопіўся казаченька, шапочка всплывае, ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Не ломай ты, девка, ручок, кольца, ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Сябры, вось так вы галасавалі на мінулым тыдні. Вынікі падведзены, і зараз мы абнуляем галасы, каб зноў пачаць усё спачатку. Не забывайте про наш сайт www.3belarus.by и падтрымлівайце родную музыку. Вынікі новага галасавання будзем разам з вами падводзіць праз тыдзень. А пакуль развітваемся і пакідаем вас у кампаніі новых удзельнікаў. Да музычнага спаборніцтва далучаецца гурт Янкі. Гэтыя музыканты сапраўды вартыя вашай увагі. І на гэтым усё. Добрага вам настрою. І прыгожых песень. Бывайце. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога, казак маладенькі не зробіць нічога. Казак маладенькі не зробіць нічога.
щоб